Я заўжды ведала там пра рэпрэсіі 30-х, ну вось дзесьці, але яно ўсё дзесьці было побач, мяне не краналася. А тут мяне неяк вось кранулася вось гэта, і я таксама пачала гэтым цікавіцца. Глядзела інтэрв'ю Зміцера Дашкевіча, і вось ён там шмат расказваў пра курапаты, а пра тое, што беларусам яшчэ гэта ўсё трэба асэнсаваць, што вось нам трэба калектыўна асэнсаваць гэты боль і тыя злачынствы, якія былі. І можа тады нешта памяняецца. Я пачала чытаць літаратуру нашых вось беларускіх пісьменнікаў пра 30-е, шмат перачытала, пераасэнсавала гэта. Гэта таксама такая дуже паўплывала як бы на маю свядомасць.